вечара. А вы не ведаеце, калі дождж скончыцца? Стукае і стукае ўвесь дзень, а мне так на вуліцу хочацца. Добрый вечар усім. О, Федька, і зусім ён не добры. А ў мяне на гэты конт іншае меркаванне. Сёння цудоўны дзень. Федька, а можа вы захварэлі? Чаму? Наадварот, я адчуваю сябе вельмі добра. І ў мяне на сёння столькі ідэй, столькі планаў. А ў мяне ўсе думкі толькі пра тое, калі сумны дождж скончыцца. Усім привітанне. Привітанне, Яночка. Ось і Яна ў добрым настроі. Няўжо табе дождж не перашкаджае? Як дожджык можа перашкаджаць? Наадварот, я чакала, калі ён пойдзе. Ты чакала? Быць такога не можа. У мяне ж новыя гумавыя боцікі. Ох! У іх так прыемна па лужах скакаць. І ў цябе, буслік, ёсць новыя гумовыя боцікі і парасон з малюнкамі. Ёсць такія, але справа зусім не ў гэтым. Дожджык быццам спецыяльна нават размаўляць нам з вамі перашкаджае. Вось прыслухайцеся. А потым яшчэ і стукаць пачынае, быццам дражніцца. Гэта толькі на першы погляд здаецца, што дожджык дражніцца і гучыць толькі адным шш. А калі быць уважлівым і прыслухацца да дажджу, яго шш-тап-шш-тап-тап-тап сапраўднай музыкай стане. Вы зараз мяне жартуеце, ці што? Хочаце, каб я яшчэ больш сумным стаў, так? Якая музыка? Гэта адзін шум. А давайте паслухаем і адгадаем зараз, дзе стукае дожджык. Ой, у нас можа атрымацца сапраўдны гульня. А цяпер заданне для ўсіх. Уявіце, што вы сумная хмарка. Насупіцеся як след. Гэта ў мяне вельмі добра атрымаецца. Цяпер уявіце, што з-за хмаркі выглядвае сонейка. Як яно усміхаецца? Мне нават цяплее стала. Напэўна, з-за таго, што дожджык у нашым пакоі скончыўся. Ды не, буслік, твой настрой палепшыла усмешка. А зараз будзьце ўважлівыя і прыслухайцеся да голасу кропелек за акном. Буслічак, а я ведаю сакрэт. Калі заплюшчыць вочкі, дождж будзе чуцца больш ясна. Паспрабую. Сябры мае, можаце скарыстацца парадай Яначкі і самі паспрабаваць. Ай! Я чую! Дожджык сапраўды па-рознаму шуміць. Атрымліваецца сапраўдная сімфонія. Гэта адна мелодія, а калі падзьме вецер, будзе зусім іншая. Калі дождж увечары ідзе, мне здаецца, што ён спявае нам калыханку. Правда? Дайце-ка прослухацца. Чуеце? Дожджык быццам спявае. А што? І правда, калыханка гучыць. Ага. Бачыце, у бусліка нават настрой палепшыўся. Я сам заўважыў. Я трошкі бліжэй падыйду да акенца. Можа, яшчэ якую мелодыю змагу пачуць. А вы ведаеце, навошта ідзе дождж? О, можа, каб мы музыку прыгожую паслухалі. Ці каб у новых гумавых байціках пакрасаваліся. А якія яшчэ прапановы? Можа. Можа, каб пад прыгожым парасонам прагуляцца. Усё гэта правільна. А яшчэ пад дожджыкам зямля ўмываецца і становіцца больш прыгажэйшая. А для раслін дожджык быццам смачная газіроўка. У газіроўцы няма нічога карыснага. Лепш быццам смачны вітамінны морс. Лічыце, што так. Бо без вады не было б жыцця на зямлі. Без дажджу наша зямля ператварылася б у вялікую пустыню.
А я люблю, коли после вясновага дождика починае расти травка. И появляются кветочки. И еще летний дождик ратует нас от спякоты. А после осеннего дождя у лесе шмат грибочков. А еще, коли идет душ, мы можем собраться разом и поглядеть цікавый мультфильм. Вельми трапная заувага. А давайте подякуем дождику за все то доброе, что он для нас робит. Давайте. Дякую, дождик! И поглядим разом мультфильм. Глядим мультфильм. Ну а зараз, сябры, давайте кластися спать. И открою вам секрет. Под музыку дождика вельми добра спится. Тады давайте помыем тварики, поджестим зубки и уважечки. Музычных усім снов, сябры. Добра ноч, маленькие. Бай-ю-бай, разом с нами засынай.